Жыхары Гомельскай вобласці аддаюць перавагу беларускім вытворцам. У мінулым годзе доля продажу айчынных тавараў у рознічным гандлі склала 72%. Пры гэтым беларускія прадукты харчавання выбіраюць у 8 выпадках з 10. Па мясе, сметанковым масле, сыры, яйках і цукру попыт пакупнікоў практычна цалкам задавальняюць беларускія таваравытворцы. Паводле дадзеных афіцыйнай статыстыкі, у мінулым годзе жыхары вобласці эканомілі на соках, сырах, яйках і сметанковым масле. Па іншых позициях, акрамя макаронаў, таксама назіраецца зніжэнне, аднак незначнае. І алкаголю ў 2016 годзе куплялі менш на 9%. Істотна скараціўся продаж пладовых вінаў і слабаалкагольных напояў.